У той час, калі ў Маладэчны існавала абсалютна дэмакратычна выбраная ўлада, абсалютна дэмакратычна выбраныя дэпутаты, былі сярод іх некаторыя камуністы, але большасць это былі дэпутаты дэмакратычнага накірунка. Это былі лекары, это былі настаўнікі, это былі кіраўнікі прадпрыемстваў, это былі самыя розныя людзі, але ўсе яны былі неабыякавыя. І вось пасля таго, як мы дэкамунізавалі гэты горад, калі ў нас ужо вуліца Дзяржынска займела назву вуліца Вольная, праспект Леніна стаў вялікім гасцінцам, ну і цэлы рад, калі ў нас з'явіліся вуліцы Калядная, Велікодная, Новы Свет, Светаянская. Мы пакінулі, правда, некаторыя дзеячаў камуністычных назвы, якія рабілі для беларушчыны хоць нешта, нават многа. Напрыклад, вуліцу Сергея Прытыцкага мы пакінулі. Все-таки ж ён змагаўся за беларушчыну. Это наш, як бы там ни было. І вось стало пытанне, як жа паставіць такую вялікую кропку, каб больш ніхто ў горадзе не ўспамінаў пра гэтыя жуткія камуністычныя часы з пахвальбой пра іх, каб не гаварыў пра іх з пахвальбой. Таму што, я яшчэ раз паўтаруся, я часта пра гэта гавару, наш горад і раён гэта, як нас называлі, недабіткі. Гэта тыя, хто яшчэ не быў недарастраляны, недакатаваны, недавысланы ў Сібір. Засталіся нашчадкі, і вось сярод гэтых дэпутатаў была асноўная большасць такіх людзей. Поэтому, карыстаючыся сваімі блізкімі сяброўскімі адносінамі з інтэлігенцыяй горада, мне удалося з імі перагаварыць, а потым ад іхняга імя мець размову з мэрам горада Геннадзем Карпенка, якога, дарэчы, і запрасілі мы, а я ў той час быў сябрам прэзідыума гарадскога савета і дэпутатам, зразумела, якога запрасілі сюды у горад, каб ён кіраваў нашым горадам. І размова была з ім і яго намеснікам Ганчароў. І я гаварыў, што ў нас ёсць ідэя ўсё-такі паставіць помнік усім тым, хто аддаў сваё жыццё, аддаў сваё жыццё у духоўным, у любым сэнсе, але аддаў за волю і незалежнасць Беларусі. Мы тады жылі ідэяй незалежнасці, ідэяй волі, ідэяй справядлівасці, ідэяй працы, ідэяй творчасці. А Геннадзь Карпенка, ён такі быў прагматык, яму вельмі падабаўся, дарэчы, Барыс Кіт, што сваёй прагматычнасцю ён гаварыў: Лявон, рабіце што-небудзь, бо я заняты тым, каб было гаражанам што есці, каб працавалі фабрыкі, каб працавалі заводы, каб у нас маса банкаў было, у нас ужо, ты ж ведаеш, это ж вы назвалі горад сонца, так называлі ўжо ва ўсей Беларусі і нават за межамі Маладэчна. Рабі, я говорю, а дзе ставіць? А ён гаворыць: а дзе захочаце, там і стаўце. Галоўнае, каб людзі, каб гаражане і маладэчанцы ўспрынялі гэта. І вось пасля гэтага мы звярнуліся, а мы гэта былі 3 чалавекі. Это кіраўнік суполкі мастакоў Святаслав Палівода, дырэктар завода ЖБІ, ён жа сябра выканкама, я сябра прэзідыума гарадскога савета, а Івашкевіч Мікалай сябра выканкома і галоўны архітэктар горада Беланович. Вось мы вырашылі зрабіць такі помнік пакутнікам за волю і незалежнасць Беларусі. Але з чаго рабіць? І тады з'явілася ідэя, якую падсказаў Івашкевіч. Ён нарадзіўся ў сям'і рэпрэсаваных на Беламор-канале. І ён ведаў, дзе там дабывалі усялякі камень, мармур. Карацей, дырэктар завода паслаў туды машыну вялікую і
оттуль привезли вот с России, с Беломор-канала, привезли вот гэты велізарны камень. Такі ён нідзе не апрацаваны, нічым не апрацаваны. Просто сам дырэктар завода вельмі хороший, не толькі чалавек, ён яшчэ вельмі любіў мастацтва. Ён выбраў вось гэты камень, калі ён быў новы і не так абшарпаны і не так вымазаны пазнейшымі яго перацягваннямі. Ён белы з чырвонымі крывавымі такімі украпінамі. Вось тут гэта бачна, але просто вымазалі, калі цягнулі. Вось. І мы поставілі яго на цэнтральнай плошчы, прывезлі фундамент. Дырэктар завода з жалезабетонных вырабаў прывёз кран, машыны, залілі аграмаднейшы фундамент і гэта усталявалі камень. Тут жа мастакі зрабілі гэту шыльду пакутнікам за волю і незалежнасць Беларусі. Тут жа быў зроблены бела-чырвона-белы сцяжок, выраб па-мастацку зроблены. Цяпер ён зашліфованы. Пасля пэўнага рэферэндума і з пэўных апасак яго зашліфавалі. А самы стары каваль выкаваў крыж Ефрасіні Полацкай, якія размясцілі на гэтым. І паставілі насупраць помніка Леніну. Але не проста паставілі. Для того, каб паставіць, то паставілі, але трэба было атрымаць згоду ўсіх жыхароў горада. Поэтому мы звярнуліся да каталіцкіх касцёлаў. Мы звярнуліся да праваслаўных цэркваў. Мы звярнуліся да евангелістаў, баптыстаў, да ўсіх канфесій, якія толькі ёсць. І вось у дзень адкрыцця, калі быў дзень адкрыцця, крыжовыя хады пайшлі з касцёла, з праваслаўных цэркваў, з малітоўных дамоў. Плошча, цэнтральная плошча, былая плошча Леніна, якая ўжо стала насіць назву цэнтральная, запоўнілася гэтым народам. Бацюшкі, ксяндзы, усе прыйшлі са сваім чынам для таго, каб асвяціць гэты помнік, каб асвяціць гэты крыж, зроблены людзьмі, каб асвяціць гэтыя словы пакутнікам за волю і незалежнасць Беларусі, ад імя Бога Усявышняга, ад імя ўсяго гэтага народа. По мобільному телефону звоніць Геннадий Карпенко, говорит: Леон Александрович, что у вас там? Я говорю: площадь заполняется народом. И он: а як настрой? Я говорю: приедьте убачить. И он говорит: я задоволенный. И он тут же, а была как раз сессия, паседжанне Верховного Совета, тогда Верховный Совет же назывался. И он прилетел литерально, прилетел на автомобиле, поспел, бело-червоно-белые стяги, молодь у национальных строях. И святары читаются молитвы, выступают еще те, кто выжил у ГУЛАГу, и освячается этот помник. Люди плачут, люди успоминают. Я вспоминаю свою маму, и люди молятся. И тогда до меня пришла молитва. И я ее теперь читаю не только каля этого помника, але я ее нагадаю. Молитва. Коли на черных хмарах блискавица уздирая темень в глубине веков, шепчу молитву. Хочу помолиться за Беларусь, за край моих батьков. Крый Бог народ мне родный от примусу, что гонит люд наш от Твоего светла. Крый Бог сынов и дочек Беларуси, что под бедой чернобыльской лягла. Дай Бог, безмежно мудрый, литостивый, дай моц нам не ховать своих грехов. Хай милосердность пераможа хцівасць у тых, хто волей нам хвалюе кроў. Дай Бог моему народу поеднань. И силы дай оборонять свой лёс. Дай Боже нам усім рашучасць покаяння за толерантность злу и мора слез.
Вкрый, Боже, нас от жудасной напасти, беспамятством нащадков не карай, і каб лукавы зноў не змог украсці у края веру, а у веры край. Мой Бог, я грэшны сын, і я смяротны, але прадстаўшы прад судом Тваім, маліць я буду зноў за люд мне родны. Крый, Божа, край наш, злітуйся над ім. Звяртаюся да ўсіх, хто ў паняверцы, каго знявечыў, прыйдзе светых луз. Услухайтесь у сваё вы сэрца, калі ў ім Бог жыць будзе Беларусь. Ну вось гэта такая малітва, і гэты помнік стаіць, і ён сімвалізуе многае што. У Маладэчне не праходзіць не толькі дэкамунізацыя, вуліцы і таму падобнае, але адраджаюцца, адбудоўваецца пры дапамозе гарадской улады і ўжо непасрэдна пры дапамозе Геннадія Дмітровича Карпенкі адбудоўваецца каталіцкі касцёр, зруйнаваны, знішчаны. Побач з гэтым помнікам, які, дарэчы, стаіць і быў пастаўлены на тым месцы, дзе стаяў старажытнейшы каменны крыж, які ў 1939 годзе бальшавікі, прыйшоўшы ў Маладэчна, ўзарвалі дынамітам. Адраджаецца касцёл, адраджаецца праваслаўны, будуецца праваслаўны храм, будуецца яшчэ адзін касцёл. І атрымоўваецца, што горад, які мае на сваім сцягу гербам Маці Божую, уязджаючы ў горад, вы усе гэта маладэчна бачыце, уязджаючы ў горад, чалавек праязджае з левага боку праваслаўны вялікі храм, далей вялікі чырвоны касцёл, далей яшчэ адзін касцёл. Тут праязджае ён таксама і малельні хрысціянскія баптыстаў, евангелістаў. І прыязджае на плошчу, дзе стаіць помнік пакутнікам за волю і незалежнасць Беларусі з крыжом Ефрасіні Полацкай, які з'яўляецца святыняй для ўсіх беларусаў, усіх канфесій. Закончаны ансамбль. І над усім гэтым, праўда, пакуль што навісшы прывід Леніна, які стаіць і які хацеў Карпенка прыбраць якім-небудзь, але ён, абвешчаны цэнтральнай уладамі, быў творам мастацтва. А гэта як быццам бы не твор мастацтва. Але ўсё-такі помнік стаіць. І муляе ён вочы усім тым, хто не любіць беларусаў. Муляе, было б не крыўдна, калі б это прыехалі, не любіць нехта беларусаў, неведама з якой краіны, неведама за што, не любіш, не любіш, набівацца не будзем. Але муляе вочы тым, хто жыве ў Беларусі, нашчадкам НКВДістаў, тым, якія мільёны людзей палажылі ў Калыме, усюды. Але пакуль усё трывае. І раптам у Маладэчне аб'яўляюцца дажынкі. Вельмі беларускі горад. Маладэчна, напрыклад, на той самай Украіне львовяне ведаюць, што такое Маладэчна. Это вельмі беларускі горад. І тут дажынкі, і ў цэнтры горада стаіць сімвал хрысціянства, сімвал вялікіх слоў Ісуса Хрыста, Пана Езусу, які на пытанне, а хто такі д'ябал, адказаў, д'ябал даў формулу. Адказаў Ісус Христос, Пан Езус. Д'ябал – это хлус і бацька хлусні. І трэба ж куды-небудзь прыбраць гэты сімвал. І вырашаюць, што трэба на гэтым месцы прыбраць, але ж нешта паставіць. Што паставіць? Знаходзіцца скульптар, Жбанаў, Жбанкоў, я не ведаю, такі бязбожны скульптар, які прапаноўвае, цудоўна, раз хрысціянства не падходзіць, дык давайте зробім паганства.
одно з самых вялікіх паганскіх святаў, гэта купалле. І поэтому поставім помнік гэтаму купальскаму паганскаму святу. І ён робіць гэты праект. Праект гэты усоўваецца, застаўляецца, дэпутатаў прымушаюць, так сказаць, людзей збіраюць. Людзі, інтэлігенцыя не пагаджаецца, гэты проста людзей збіраюць і вырашаюць паставіць. Выступае касцёл, выступаюць праваслаўныя. Касцёл арганізоўвае збор подпісаў. Як так? Ну, калі вам уже неабходна поставить что-нибудь на этом месте, ці там якая небяспека, напрыклад, под гэтым каменем велізарны атомная бомба ляжыць. І трэба прыбраць помнік і адкапаць эту бомбу, так все роўна трэба правесці пэўны абрад, сабраць узноў людзей, сабраць ксяндзоў, святароў, усіх з іконамі памаліцца і потым толькі пераставіць. Не, гэта робіцца патаемна. Вырываецца гэты помнік і перастаўляецца на вуліцы. На вуліцы на вялікім гасцінцу. Звозіцца ўніз, на абочыне, паставілі яго, укапалі. Але і там людзі едуць, машыны сігналяць. Людзі носяць кветкі, як і цяпер. Людзі запальваюць знічы, як і цяпер. І вырашана схаваць наогул, асабліва ад гасцей маладэчных. Ну як жа это так? Гэта ж, пакажам, што гэта у Маладэчне ёсць адзіны на ўсю Беларусь помнік пакутнікам за волю і незалежнасць Беларусь. А гэта ж вельмі многаму каму муляе. Вельмі многія не хочуць, каб наша краіна была. А там же где-то у кого-то, там же вообще-то лучше. И вообще, а может быть, там неизвестно, а может быть в Америке, а может быть, але абы не в Беларусі, абы не Беларусь. І гэты помнік, урэшце рэшт, вырашана наогул схаваць вось тут.